Прывітанне, даражэнькія! Вітаю вас з Вільні, Вільнюса, горада, які важны для палякаў, беларусаў, літоўцаў і яўрэяў, іх культуры і памяці. Менавіта сюды у 1815 годзе прыехаў вучыцца юнак з Наваградчыны Адам Міцкевіч. Спачатку ён паступіў на фізіка-матэматычны факультэт Віленскага універсітэта, але хутка зразумеў, што яго сапраўдная стыхія слова, і перавёўся на факультэт славеснасці. У сценах універсітэта разам з сябрамі ён заснаваў патрыятычнае кола філаматаў. У Вільні Міцкевіч часта змяняў кватэры. Сёння пра гэтыя адрасы распавядаюць памятныя шыльды на старых вуліцах. За прыналежнасць да філаматаў паэта арыштавалі і змясцілі ў турму ў былым манастыры базільянаў. Менавіта гэтыя падзеі стануць сэрцам трэцяй часткі яго паэмы «Дзяды». Ну а ў сучасным Вільнюсе можна наведаць камеру Конрада, галоўнага героя паэмы, які з'яўляецца своеасаблівым музеем гэтай паэмы. Для Міцкевіча Вільня была духоўнай бацькаўшчынай. Тут ён пачаў сваю паэтычную дарогу вершам «Гарадская зіма» у 1818 годзе, які быў надрукаваны ў тыгодніку віленскім. Тут нарадзілася і яго знакамітая ода да маладосці, заклік да свабоды думкі і грамадзянскай годнасці. Першы помнік Міцкевічу ў Вільні з'явіўся яшчэ ў 1925 годзе, але быў пазней знішчаны ўраганам. Сённяшні помнік стаіць з 1984 года. Фігура паэта задумена абапіраецца на рассечаную гарызантальна і трохі зрушаную калону, якая сімвалізуе жыццё Міцкевіча на радзіме і ў выгнанні. Вакол скульптуры паэта знаходзяцца барэльефы з матывамі паэмы «Дзяды». Дарэчы, усе яны былі знойдзены выпадкова падчас раскопак на адной з суседніх вуліц. Вільня, як і раней, застаецца месцам сустрэчы культуры памяці. Тут адчуваецца пульс гісторыі і гучыць голас паэта, які аб'ядноўвае суседнія народы агульнай спадчыны.